Калядны турнір па шахматах прайшоў у гарадской гімназіі. У ім прынялі ўдзел 18 школьнікаў з усяго раёна. Паназіралі за спаборніцтвам і мы, карэспандэнты тэлекампаніі «Шклоў». Юных інтэлектуалаў раёна сабраў у зале гімназіі калядны шахматны турнір. Ініцыяваў арганізацыю спартыўных спаборніцтваў педагог дадатковай адукацыі Центра дзіцячай творчасці «Прамень» Владимир Климович. Цель у меня – привлечение детей к шахматам, ведь шахматы – это же, сами понимаете, интеллектуальная игра для развития умственных способностей. Удзельнікамі турніру сталі 18 выхаванцаў шахматнага аб'яднання Цэнтра дзіцячай творчасці. Сярод іх як прызёры розных маштабных спаборніцтваў, так і зусім маленькія пачаткоўцы-шахматысты. Так 6гадовая Ульяна Сафронова прыйшла займацца да Владимира Владимировича толькі ў гэтым годзе, але, па словах трэнера, ужо падае надзеі. Шахматы очень развивают. Благодаря ним я вырасту и буду хорошо учиться. Без гэтага віду спорту не ўяўляе сябе і іншы ўдзельнік турніру Арсеній Дзядкоў. Да сваіх 12 гадоў хлопчык мае другі спартыўны разрад па шахматах і лічыць, што менавіта гэтая гульня шмат у чым вызначае яго самога. Она очень интересная, заставляет думать логически, очень познавательная. Едешь на всякие соревнования, там выигрываешь, награды получаешь, думаешь логически, развиваешься. Турнір на гэты раз выдаўся рознаўзроўневым. Пакуль малодшыя павольна гулялі свае партыі, толькі вучачыся працаваць шахматнымі натацыямі і шахматнымі гадзіннікамі, старэйшыя згулялі некалькі блізгульняў, па 10 хвілін на партыю. Пасля чаго прайшоў сеанс адначасовай гульні, дзе вядомы ў раёне трэнер Геннадзь Галіноўскі згуляў адначасова некалькі шахматных партый з найбольш дасведчанымі гульцамі. У канчатковым выніку сярод удзельнікаў каляднага турніру па жаданні яго арганізатараў не было тых, хто прайграў. Усе спартыўныя інтэлектуалы сталі пераможцамі турніру і былі адзначаны граматамі.